Пакуль выпускнікі спяшаюцца на чарговыя іспыты па цэнтралізаванаму тэставанню, а студэнты здаюць сесіі і абараняюць дыпломныя работы, у Маладзечынскім дзяржаўным каледжы ўжо з 15 чэрвеня ідзе прыём дакументаў ад патэнцыяльных навучэнцаў, якія будуць атрымліваць прафесійна-тэхнічную адукацыю. З 20 ліпеня тут таксама пачнуць працаваць з тымі, хто выберэ спецыяльнасці, што можна набыць на сярэдняй спецыяльнай форме навучання. Сёлета спіс прафесій для ўчарашніх дзевяцікласнікаў папоўніўся і новымі. В этом году мы открыли новую специальность монтажник каркасно-обшивных конструкций сухого строительства. Это строительное отделение. Также у нас еще открыта новая специальность. Это слесарь по обслуживанию и ремонту газоиспользующего оборудования. Почему мы открыли эти специальности? Потому что это востребованные специальности. По заказу наших предприятий они открыты. И они пользуются популярностью у наших абітурыентаў. Летась самы высокі конкурс быў на спецыяльнасцях повар-афіцыянт, пекар-кандытар і швачка-цырульнік. Зразумела, што год на год не прыходзіцца. Але любы наймальнік ацэніць тое, што ў дыпломах выпускнікоў каледжа будзе ўказана не адна, а 2, 3, а то і 4 кваліфікацыі. Таму асаблівых праблем з размеркаваннем у адміністрацыі установы не ўзнікае. Усе спецыяльнасці сёння запатрабаваны на рынку працы, хоць у дзяржаўных арганізацыях, хоць у прыватных. Также у нас набирается группа на базе специального образования. Также мы принимаем детей-инвалидов на обучение. Если они не имеют ограничений по здоровью, то вполне могут у нас обучаться. На базе специального образования у нас организована группа, которая состоит из 12 человек. И это дети из всей Минской области приезжают к нам на обучение. Вось ужо другі год каледж прымае абітурыентаў, якія выбралі што-небудзь са спецыяльнасцю прафесійна-тэхнічнай адукацыі толькі пасля заканчэння 9 класаў. За 3 гады юнакі і дзяўчаты атрымаюць і атэстат аб сярэдняй адукацыі, і канкрэтную прафесію. А там варыянтаў шмат. Падаць дакументы ў інстытуты, універсітэты, адпрацаваць належны тэрмін і адкрыць уласную справу, удасканальваць майстэрства на розных курсах і семінарах і стаць кіраўніком пэўнага звена на прадпрыемстве. Кожны можа зрабіць менавіта свой выбар. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.